Добрый дзень, паважаныя сябры. Беларусь мае шмат сімвалаў. І сёння я хочу пазнаёміць вас з адным з іх. Гэта лён. Прыгожыя блакітныя кветачкі гэтай расліны трапілі на герб Беларусі зусім не выпадкова. Лён вырошчваюць на нашых землях з даўніх часоў. Ён стаў сапраўдным нацыянальным здабыткам нашай краіны. З ільну шыюць якасную вопратку, прыгожыя сумкі і паясы. З яго рыхтуюць лекі і дадаюць у розныя стравы. Робяць сувеніры, якія замежныя госці набываюць на добры ўспамін ад Беларусі. Пра гэту расліну вы можете даведацца з кніжнай выставы, якую мы прадстаўляем у нашай бібліятэцы.